Прывітанне, гэта Дмітрый Гурневіч і падкаст «Куды коціцца свет?». Апошнія тыдні ў свеце багата гаварылі пра Канаду. А ўсё праз заявы новага амерыканскага прэзідэнта Дональда Трампа пра тое, што многія канадцы нібыта хацелі б стаць 51-м штатам ЗША. Канада, як і ЗША, краіна Паўночнай Амерыкі, і насельніцтва – гэта пераважна мігранты або іх нашчадкі. А асноўная мова ангельская, як і ў ЗША. На першы погляд падабенстваў з ЗША сапраўды багата. А як наконт таго, каб прыгледзецца больш пільна? Пра гэта мы сёння і пагаворым у нашым падкасце. Куды коціцца свет? А моя сённяшняя госця з Канады Вольга Яноўская. Прывітанне, Вольга. Прывітанне. Я раскажу таксама гледачам і нашым слухачам пра вас некалькі слоў. Вы 26 гадоў жывяце ўжо ў Канадзе, скончылі там школу, скончылі там універсітэт. Вы спецыялізаваліся па гісторыі цывілізацыі Блізкага ўсходу і археалогіі. Пазней у ЗША вы атрымалі ступень магістра ў галіне сацыякультурнай антрапалогіі. То бок фактычна вы той чалавек, который ідэальна нам можа расказаць пра канадскую ідэнтычнасць, на чым збудаваная Канада. І, дарэчы, вы пераклалі за беларускай на ангельскую мову «Дзве душы» Максіма Гарэцкага, культавы твор, беларуская класіка пра беларускую ідэнтычнасць. Калі не памыляюся, мы надбачым яго за вашымі плячыма на паліцы. Так вось, Вольга, давайте пагаворым пра Канаду. Вот сапраўды вы вучыліся і ў Канадзе, і ў ЗША. Вот самае галоўнае адрозненне, на вашу думку, паміж Канадай і ЗША, якое? Ой, мне здаецца, іх шмат. І на першы погляд насамрэч можа здавацца, што Канада вельмі падобная да ЗША, бо англамоўнае насельніцтва, даволі высокі ўзровень жыцця і падобныя культурныя прадукты, але калі паглядзець трохі глыбей, то паміж дзвюма краінамі існуюць вельмі істотныя адрозненні. Па-першае, гэта гістарычны культурны падмурак. У Канадзе ён такі брытанска-французскі, так? Гэта спалучэнне дзвюх культурных традыцый, і адно захавалася да сёння, і ў Канадзе суіснуюць две афіцыйныя мовы на дзяржаўным узроўні, гэта англійская і французская, і франкамоўная правінцыя Квебек, яна ўвогуле захоўвае сваю адметнасць першым чынам праз мову. У США няма афіцыйнай мовы на федэральным узроўні, але англійская з'яўляецца дэ-факта асноўнай. Аднак некаторыя штаты, такія як Каліфорнія, Нью-Мексіка, яны афіцыйна прызнаюць іспанскую нароўні з англійскай у пэўных сферах, а Гаваі нават маюць дзве афіцыйныя мовы, гэта англійская і гавайская таксама. Таксама адрозніваецца сацыяльная палітыка, гэта калектывізм у такім лепшым сэнсе гэтага слова, супраць індывідуалізму. Бо адно з самых існотных, на мой погляд, адрозненняў паміж Канадай і ЗША – гэта падыход да сацыяльных пытанняў. Напрыклад, у Канадзе гэта ахова здароўя, гэта такая універсальная сістэма, яна фінансуецца праз падаткі, і любому грамадзяніну ці пастаяннаму рэзідэнту медыцынская дапамога даступна бясплатна, ну, прынамсі ў тэорыі, бо даступная бясплатная медыцына, гэта частка, гэта прапісана ў нашай канстытуцыі, але насамрэч не ўсё заўсёды так добра. Тут вельмі складаная сітуацыя, бо не хапае дактароў, спецыялістаў, медсестёр, зачыняюцца шпіталі, асабліва за мяжой буйных гарадоў, і, напрыклад, у тым маленькім гарадке, дзе я жыву, гэта 3 гадзіны на поўначы Таронта. У мінулым годзе зачынілі шпіталь, аддзяленне хуткай дапамогі, у нас няма паліклінікі, ну і таксама няма такіх участковых дактароў, якія бяруць новых пацыентаў. Таму шмат хто з канадыйцаў зараз ездзіць пра мяжу ў ЗША і там набывае платныя паслугі, так, у той час, як у ЗША ахова здароўя ўвогуле яна пераважна прыватная. І, па праўдзе кажучы, такі варыянт сплочваць высокія падаткі ў Канадзе. У нас прагрэсіўная шкала, так, і падаткі могуць складаць і палову заробка, так, і пры гэтым ездзіць лікавацца за мяжу, ну, гэта не ўсім пасуе. Трэцяе – гэта мультикультуралізм супраць асіміляцыі, так, бо ЗША часта называюць такім плавільным катлом, дзе розныя культуры зліваюцца ў адзінае амерыканскае грамадства. У Канадзе ўсё ж такі дзейнічае прынцып культурнай мазаікі. Гэта калі кожная этнічная група можа захоўваць сваю ідэнтычнасць. Напрыклад, у Таронта можна сустрэць кварталы з кітайскай, індыйскай, партугальскай, габрэйскай культурай, якія падтрымліваюць свае традыцыі праз школы, мовы, фестывалі, і ўвогуле
гэтая палітыка яна замацавана на дзяржаўным узроўні, і ў Канадзе існуюць спецыяльныя праграмы па падтрымцы культурных меншасцей, фінансавання этнічных СМІ і адукацыйных устаноў. Ну, таксама трэба казаць пра геаграфічны фактар, так? Бо Канада гэта другая па велічыні краіна ў свеце, але пры гэтым насельніцтва тут адносна невялікае, і прыкладна 75% насельніцтва Канады жыве на поўдзень ад 49-й паралелі, якая з'яўляецца асноўнай часткай мяжы паміж Канадай і ЗША. Большасць буйных гарадоў, гэта Таронта, Монрэаль, Ванкувер, Атава, яны знаходзяцца менавіта ў гэтым рэгіёне, і гэта тлумачыцца больш такім спрыяльным кліматам і блізкасцю да эканамічна развітых амерыканскіх штатаў. Гэтыя цэнтры, яны надзвычай густа заселеныя, ну, пры гэтым велізарныя тэрыторыі на поўнач, яны застаюцца практычна пустымі, так? Але менавіта гэтыя бяскрайнія прасторы і геаграфія, яны сапраўды фарміруюць канадскую ідэнтычнасць, бо канадцы ўспрымаюць сябе не як жыхароў перанаселеных гарадоў, яны бачаць сябе менавіта спадкаемцамі гэтых велізарных, некранутых і прыродных абшараў. Гэта такая неад'емная частка канадскага светапогляду. Вот зараз мы перайдзем да ідэнтычнасці, але я хацеў бы запытацца, вот як на вашу думку канадцы зарэагавалі на словы Дональда Трампа? Мы не ведаем, наколькі сур'ёзна ён так казаў. Магчыма, это проста, як цяпер кажуць, тролінг, проста жарты нейкія пра 51-й штат. Ну, апошнія некалькі тыдняў, так, гэтая тэма стала вельмі актуальнай. Ну, спачатку, мне здаецца, гэты каментар успрымаўся такая чарговая правакацыйная заява. Зараз ужо не, бо на фоне эканамічных цяжкасцей у Канадзе, так, гэта рэцэсія, гэта рэзкі вельмі рост цэн, гэта аслабленне канадскага даляра, гэта все гэтыя заявы выглядаюць ужо больш трывожна, і складаецца такое ўражанне, што ўзмацненне эканамічнага ціску, напрыклад, праз увядзенне масавых тарыфаў, яно можа сапраўды стаць інструментам прымусовага далучэння, што раней увогуле здавалася фантастыкай. Так. Рэакцыя канадыйцаў цікавая тым, што праз мемы і праз гумар прасочваюцца такія глыбокія інсайты пра тое, як яны бачаць сабе ў дачыненні да амерыканцаў. Напрыклад, такія жарты накшталт таго, што прасіць Квебек, гэта наша франкамоўная правінцыя, прасіць Квебек стаць часткай ЗША, гэта тое ж самае, што прымусіць французаў кожны дзень есці гамбургеры. Так. Ну, гэта так, адлюстроўвае, што Квебек застанецца Квебекам незалежна ад знешніх абставінаў. Ну і вядома, такая класіка, гэта жарты канадскіх стэрэатыпах, якія аснованы на ідэі аб канадскай ветлівасці і тое, што канадыйцы заўсёды выбачаюцца і кажуць соры. Так, класічная версія жарта гэта, што калі Канада захопіць увесь свет, тады вы ўсе будзеце прасіць прабачэння. Так, і такая ўжо новая варыяцыя гэтага жарта на тэму анексіі, гэта што калі ЗША далучыць Канаду як 51-й штат, то праз тыдзень яны самі ўжо пачнуць за гэта выбачацца. Так, ёсць, дарэчы, такое віральнае стала відэа на Ютубе, на іншых сацсетках, як былы ўжо прэм'ер-міністр Трудо просіць прабачэння ў карэнных народаў. Там, здаецца, праз кожныя некалькі секундаў I'm sorry. І гэта, вы кажаце, што гэта таксама адна з такіх рысаў, як бы, канадскага, ну, не ведаю, ці менталітэту, ці ідэнтычнасці. Давайте пагаворым пра эту ідэнтычнасць. Таму што, як вы самі сказалі, як бы, там кожны можа быць сабой, захоўваць сваю ідэнтычнасць, адкуль ён прыйшоў, не так, як у ЗША, дзе ўсе становяцца амерыканцамі. А што гэта па вялікім рахунку значыць тады быць канадцам? Увогуле штосьці такое існуе, як свядомасць, ідэнтычнасць? О, гэта вельмі такое добрае і складанае пытанне насамрэч. Так, у Канадзе быць канадцам, ну гэта, па-першае, ну такая ідэя мультыкультуралізму, так, і гэта у Канадзе гэта не проста палітыка, гэта ўвогуле такая частка нацыянальнага характару, бо канадцы ганарацца тым, што іх краіна гэта культурная мазаіка, так, дзе розныя этнічныя супольнасці могуць захоўваць ідэнтычнасць, ну і жыць у гармоніі. І тут падтрымліваецца такая моўная культурная разнастайнасць. Ну і мне здаецца, што гэта сапраўды робіць Канаду нейкім чынам унікальнай у сусветным кантэксце. Ну, напрыклад, можа, там 4 ці 5% канадыйцаў гэта людзі украінскага паходжання, і шмат з іх з'яўляецца нашчадкамі тых, хто эміграваў сюды падчас Першай сусветнай вайны. Многія з іх захавалі сваю ідэнтычнасць. У Канадзе можна ўбачыць вельмі шмат украінскіх сцягаў, якія лунаюць побач з канадскімі. У маім графстве, дзе я жыву, яно такое вельмі маленькае, але я таксама бачу шмат чэшскіх сцягаў. І гэта нашчадкі імігрантаў другога, трэцяга пакалення, якія свядома выбіраюць ідэнтыфікацыю са сваімі каранямі.
Тут увогуле можна вельмі часта ўбачыць, што людзі выкарыстоўваюць такую падвойную нацыянальнасць, так, напрыклад, канадска-украінец або канадска-беларусь, так, это Canadian-Ukrainian, Canadian-Belarusian, і нават канадыйскі цэнзус, ён дазваляе самавызначыцца адначасова як канадыец і заявіць адну ці некалькі такіх іншых нацыянальнасцей. І, дарэчы, да 2021 года я бачыла такія лічбы, што ў Канадзе каля 10 тысяч беларусаў самавызначаюцца як беларусы, а ўжо ў цэнзусе пасля 2021 года ён паказаў, што гэта ўжо больш за 20 тысяч чалавек, так, якія абазначылі беларускую як адну са сваіх нацыянальнасцей, то бок палітычная сітуацыя ў Беларусі яна паўплывала на самавызначэнне беларусаў у Канадзе нейкім чынам. Але Канада гэта сапраўды краіна імігрантаў. На сённяшні дзень тут больш, мне здаецца, за 25% канадыйцаў нарадзіліся за межамі Канады, а 50 і 60% гэта імігранты ў другім ці трэцім пакаленні. То бок, акрамя такой страны мультыкультуралізма, гэта яшчэ страна, якая пастаянна самавызначаецца, так? Бо гэты пошук самаідэнтычнасці, ён не спыняецца ні на індывідуальным, ні на калектыўным узроўні. І ўвогуле мне здаецца, што пошук адказу на пытанне «хто я?», ён пачынаецца, калі чалавек трапляе ў нейкае іншае новае для сябе асяроддзе, і таму адказ на гэта менавіта пытанне ён патрабуе такой пастаяннай рэвізіі ў працэсе адаптацыі і інтэграцыі ў новае асяроддзе. І гэта такое бясконцае пераасэнсаванне ўласнай ідэнтычнасці. Я тут шмат разоў назірала, як людзі, якія у сябе на радзіме лічылі сябе проста тутэйшымі, так, гэта не такая асабіста беларуская з'ява, гэта ўвогуле такі, мне здаецца, універсальны феномен, тутэйшасць. А потым раптам у Канадзе яны адкрываюць для сябе нешта такое новае, новую ідэнтычнасць, якая супрацьпастаўляе сабе, свайму наваколлю і нават, можа, свайму мінуламу, так, у нечым. Напрыклад, светскія габрэі ці мусульмане становяцца мега-ультрарэлігійнымі, так, ці беларусы пачынаюць гаварыць па-беларуску, і ўсё гэта такое пераасэнсаванне сабе, сваёй прыналежнасці, ну і нават, мне здаецца, беларуская мова ў эміграцыі гэта такі спосаб самазахавання. І канадыйскія дыяспоры, так, дыяспоры ў Канадзе, яны складаюць большасць канадскага насельніцтва, і гэта такія мікранацыі, так, па-за гістарычнымі межамі сваіх краін, яны жывуць такім паралельным жыццём, яны працягваюць пры гэтым уплываць на краіны Ісхода, так, бо амаль усе імігранцкія супольнасці ў Канадзе, яны намагаюцца ўплываць і неяк вырашаць праблемы сваёй радзімы і працягваюць змагацца за сваю радзіму, але рабіць гэта здалёк. Трэба нагадаць, прабачце, я пераб'ю пра Івонку Сурвілу, старшыню рады БНР, якая ўжо больш за 20 гадоў узначальвае. Так. Так і ёсць, так, Івонка Сурвіла тут у Атаве жыве, так. Канадскія сербы-харваты, напрыклад, так, это вельмі вядомая гісторыя ў Канадзе, яны адыгралі вельмі значную ролю ў югаславскіх войнах у 90-е, так, яны падтрымліваюць сваіх і зброі, і грашыма, зараз тут вельмі многа пратэстаў ісламістаў у Канадзе, так, якія прасоўваюць свае ўласныя інтарэсы, ну і, канешне, украінская дыяспора, яна тут вельмі моцная, яны вельмі істотна паўплывала на пазіцыю канадскага ўрада у вайне з Расіяй. Ці гэта праўда, што нават ёсць выраз наконт украінцаў, юкі іх называюць, як у Канадзе? Я не чула такога, але можа быць, тут вельмі шмат такіх цікавых тэрмінаў. Была міністр, здаецца, украінскага паходжання ва ўрадзе таксама Трудо. Так, украінцы вельмі добра прадстаўлены тут, так, амаль паўсюль, так. І вот калі мы глядзім на гэтую ідэнтычнасць, на фармаванне ў гісторыі, на вашу думку, якія падзеі гістарычныя з'яўляюцца для сучаснай Канады такім міфам яе гістарычнасці? Калі браць параўнанне з Беларусю, для пэўнай часткі грамадства Беларусі гэта, напрыклад, часы Вялікага княства Літоўскага, паўстання Каліноўскага, БНР, для іншых, магчыма, БССР або другая сусветная вайна, якую Беларусі часта называюць Вялікая Айчына. А што ў Канадзе такое? Так, тут іх некалькі. Па-першае, я бы сказала, это канфедэрацыя 1867 года, бо гэта нараджэнне Канады як дзяржавы.
Так, гэта такая адна з найважнейшых падзей у гісторыі Канады. Калі некалькі брытанскіх калоній аб'ядналіся, каб стварыць Dominion of Canada, гэта была неабходнасць перад пагрозамі з боку ЗША і эканамічнымі праблемамі некаторых асобных калоній. І канадская канфедэрацыя, яна стала такім першым крокам да незалежнасці, хаця афіцыйна Канада яшчэ доўгі час заставалася часткай брытанскай імперыі. І ў пэўным сэнсе, мне падаецца, гэта можна параўнаць з абвяшчэннем Беларускай Народнай Рэспублікі ў 1918 годзе, бо абедзве гэтыя падзеі былі спробай асэнсавання і сцвярджэння сваёй дзяржаўнасці ва ўмовах вельмі складаных знешнепалітычных абставін. Другое, гэта, напэўна, статус Вестмінстера, гэта 1931 год, і гэта ўжо был шлях да поўнага суверэнітэту. Бо гэты дакумент даў Канадзе фактычную незалежнасць ад Великабрытаніі і даўшы права на аўтаномію, самастойную ўнутраную знешнюю палітыку, і Канада больш не была абавязаная падпарадкоўвацца брытанскім законам і магла дзейнічаць як цалкам суверэнная краіна. Трэцяе, гэта прыняцце канадскай харты правоў, свабод, гэта 82 год 20-го стагоддзя, гэта такі важны этап у развіцці краіны, бо хартыя замацавала асноўныя правы і свабоды грамадзян, такія як свабода слова, роўнасць, недатыкальнасць асобы, і ўвогуле зрабіла Канаду больш дэмакратычнай і роўнай дзяржавай, забяспечыўшы прававую такую абарону для ўсіх жыхароў. Рэферэндумы ў Квебеку, гэта 80-е і 1995 год, такі адзін з найбольш складаных момантаў гісторыі Канады, дзе франкамоўнае насельніцтва сапраўды разглядала магчымасць стварэння асобнай дзяржавы. Так, і ў 95-м годзе вынікі былі асабліва напружанымі, бо толькі 50,6%, здаецца, прагаласавала за тое, каб застацца ў складзе Канады. Але ці ведаеце вы, што ў Канадзе быў свой Кастусь Каліноўскі? Так, гэта вельмі цікава. Так, яго звалі Луіс Рыэль. Ён узначаліў метыскае паўстанне ў Канадзе, гэта быў 1869 і 1885 гады. Ён выступаў за правы карэнных народаў і метысаў супраць пашырэння ўлады канадскага ўлада на землях сучасных правінцый Манітобы і Саскачавана. Рыэль патрабаваў прызнання культуры, традыцый, аўтаноміі, зямельных правоў метысаў, якія адчувалі сапраўдную пагрозу з боку брытанскіх і франка-канадскіх каланістаў. І Каліноўскі і Рыэль, яны верылі ў народны ўдзел у палітыцы, і іх рухі былі глыбока народнымі і антыімперскімі. Але абодва завершылі свой шлях трагічна. Так, як мы ведаем, Каліноўскі быў пакараны расійскімі ўладамі, а Рыэль павешаны канадскім урадам за здраду. Але іх смерць зрабіла іх абодвух нацыянальнымі героямі. Каліноўскі – это, канешне, сімвол беларускай нацыянальнай барацьбы, а Рыэль – гэта духоўны лідар франкамоўных метысаў і самых першых нацый у Канадзе. Мы зараз паговорым яшчэ пра карэнныя народы, а я хацеў бы яшчэ запытацца, ці існуе тады у Канадзе такое паняцце як нацыяналізм? Таму што, па сутнасці, ёсць у кожнай краіне, нават ёсць у Амерыцы нацыяналісты або людзі, которые сябе такімі называюць. Але цяжка ўявіць, што можа быць нацыяналізмам у краіне, дзе кожны аднекуль прыехаў, дзе кожны дома размаўляе, вельмі шмат, прынамсі, людзей размаўляюць на розных мовах, як вы самі кажаце, вывешваюць сцягі Украіны або Чэхіі ці Беларусі. Так, але ён ёсць. Гэта канадскі нацыяналізм, ён сапраўды існуе, але ён адрозніваецца ад такога класічнага этнічнага нацыяналізму, бо канадыйская нацыянальная ідэя, яна не грунтуецца на паходжанні, этнічнасці ў адзінай мове, а больш на сістэме каштоўнасцей, якая менавіта ўключае ў сабе мультыкультуралізм, інклюзіўнасць, павагу да правоў чалавека і ідэю сацыяльнай роўнасці. То, што мы называем касмапалітызмам, у іх гэта нацыяналізм. Так. Гэта хутчэй такі грамадзянскі нацыяналізм. Такая вера, што людзі незалежна ад сваіх каранёў, яны могуць сапраўды жыць разам і захоўваць пры гэтым сваю культуру і адначасова адчуваючы сябе такой часткай адзінай краіны. Але ў Квебеку існуе свой асаблівы тып нацыяналізму, это неабходна адзначыць, і ён заснаваны менавіта на абароне французскай мовы і культуры, бо
франкамоўныя квебекцы яны разглядаюць сваю правінцыю як такую асобную нацыю ў межах Канады, і менавіта тут канадыйскі нацыяналізм сутыкаецца з такой больш традыцыйнай этнакультурнай ідэяй, якая менавіта імкнецца да захавання мовы і гістарычнай спадчыны. А ці ёсць, напрыклад, не ведаю, імперыялізм канадскі, людзі, которые хочуць пашырыць сваю тэрыторыю. Ну, у шмат такіх краінах ёсць такія рухі, асабліва ў Еўропе, але не толькі. Ну, вы ведаеце, можа ён і ёсць, але я пра яго не чула. Гэта паказальна таксама. Так. Давайте вот про гэты мультикультуралізм паговорым яшчэ одно пытанне. Мне цікава, як это адбіваецца на самім грамадстве, таму што калі кожны гаворыць і захоўвае сваю ідэнтычнасць, прынамсі на палову, гэта як бы некая перашкода з першага пункту погляду на тое, каб стварыць некую уніфікаванасць у грамадстве, каб людзі галасавалі за пэўную палітычную сілу, таму што яны вельмі раздробленыя. Ці так гэта ў Канадзе? Я проста прывяду прыклад, напрыклад, ва ўкраіне гэта было відавочна, калі пачалася 10 гадоў таму расійская вайна ва ўкраіне, калі ўварваліся, яны ставілі на пэўную частку на ўсходзе людзей, которая была рускамоўная, хоць яна і не была расейцамі, людзі там сябе лічылі украінцамі, але тым не менш у іх была расійская мова, і гэта была нагода, каб пачаць такую цэлую аперацыю вайсковую. Ой, так, это для Канады гэта, мне здаецца, гэта складанае пытанне, так, бо з аднаго боку мультикультуралізм ён займае цэнтральнае месца ў ідэнтычнасці, і такая гэта адна з найважнейшых каштоўнасцей грамадства, да, якая лічыцца, можа, нават крыніцай сілы там нацыянальнага гонару, так, і ўвогуле Канада стала першай краінай у свеце, якая афіцыйна прыняла мультикультуралізм як палітыку ў 1971 годзе, і гэта ўвогуле быў такі крок зроблены ў адказ на рост этнічнай разнастайнасці ў краіне, а ў той час эмігранты былі з больш еўрапейцамі, і таксама бо была напружанасць паміж англа- і франкамоўнымі супольнасцямі, але гэта ўсё адбіваецца на грамадстве, і сёння у паўсядзённым такім жыцці мультикультуралізм ён вельмі бачны, яго можна заўважыць паўсюды ў буйных гарадах, там Таронто, Ванкувер, Монрэаль суседствуюць прадстаўнікі дзясяткаў этнічных груп, але часам культурныя групы ізалююцца, так, і ствараюць такія вельмі замкнёныя супольнасці, і гэта ускладняе іх інтэграцыю ў канадскае грамадства, бо і некаторыя крытыкі гэтай палітыкі яны лічаць, што яна стварае паралельныя сусветы, дзе людзі жывуць паводле уласных традыцый і не ўзаемадзейнічаюць з асноўным грамадствам. Это тое, што называецца гета, у не гістарычным паняцці, але сучасным паняцці такім культурным. Так, ёсць такое, так. І гэта сапраўды становіцца такой праблемай у выпадках, калі гэтыя традыцыі яны супярэчаць, можа, нават такім канадыйскім базавым каштоўнасцям, асабліва калі гаворка ідзе, напрыклад, пра правы свабоды жанчын. Так, увогуле існуе такіх два розных падыходы да ўключэння мігрантаў у грамадства. Гэта асіміляцыя ці інтэграцыя. Асіміляцыя гэта азначае такую поўную страту сваёй гістарычнай ідэнтычнасці і прыняцце культуры, мовы, звычак, да, новай краіны як сваіх уласных, і ў гэтым выпадку чалавек перастае адчуваць сувязь са сваімі каранямі, становіцца часткай новай культуры. Так, гэта такія канадыйскія канадцы, скажем так, а інтэграцыя, наадварот, яна азначае прыстасаванне да норм, каштоўнасцей грамадства і захоўвае пры гэтым сваю культурную гістарычную самабытнасць, і гэты падыход ён спрыяе з'яўленню гэтых двайных ці трайных ідэнтычнасцей, напрыклад, канадскі украінец ці канадскі беларус, і Канада ўвогуле яна робіць упор на такую інтэграцыю і дазваляе двайное ці трайное грамадзянства, і мне здаецца, што няма абмежаванняў па колькасці. І мне падаецца, што гэта дазваляе выбудоўваць такія культурныя масты, бо няма прымусу цалкам асімілявацца. А вось вы узгадвалі пра гэтае адрозненне культурнае некаторых людзей або супольнасцяў у Канадзе. Вельмі часта ў Европе гаворыцца таксама і пратэсты ёсць. Вот мы пра Ірландыю рабілі адзін з выпускаў нашага падкасту, там наша таксама суразмоўца расказвала, што ёсць антыісламскія выступы. Зразумела, што у такім масавым уяўленні іслам, або прынамсі некаторыя плыні ісламу давольна кепска успрымаюць не то што фемінізм, а некае раўнаправе жанчын. І ці гэта ўплывае на тое, што
ёсць нейкія канфлікты або пратэсты зноў жа ў Канадзе супраць мігрантаў. Ну, мы бачым такую хвалю антыімігранцкую шмат дзе ў свеце. Ну, у Канадзе ўвогуле дэмаграфічная сітуацыя вельмі хутка мяняецца, так? Бо на пачатку 20-го стагоддзя канадскае насельніцтва было прыкладна 5 мільёнаў, зараз ужо каля 40, але ўрад працягвае актыўную іміграцыйную палітыку. У тым годзе краіна прыняла там рэкордныя больш за 400 тысяч новых імігрантаў. Так, і найбуйнейшымі групамі новых імігрантаў з'яўляюцца індыйцы, іх каля 2 мільёнаў. Ужо гэта такая асноўная крыніца апошніх новых імігрантаў Канады, і асабліва праз адукацыйныя праграмы, працоўную міграцыю. І ў некаторых гарадах, напрыклад, Брэмптон, Онтарыё, ўжо большасць насельніцтва складаюць менавіта выхадцы з Індыі. Кітайцы, іх Канадзе ўжо каля, трохі менш за 2 мільёны чалавек, яны адыгрываюць сваю значную ролю ў бізнесе, у адукацыі. Мусульмане так. Сёння іх колькасць перавышае недзе, можа, 1,8 мільёнаў. Гэта таксама каля 4-5% агульнага насельніцтва, але іслам у Канадзе гэта адна з такіх самых хуткарослых рэлігій. Гэта трохі, можа, ўжо праблемна, бо Канада фарміравалася на брытанскім і французскім культурным падмурку, і да другой паловы 20-го стагоддзя большасць мігрантаў складалі іншыя еўрапейцы. Так, чые, скажам, традыцыйныя каштоўнасці, яны былі сфармаваны хрысціянскай цывілізацыяй, светапоглядам, а на сённяшні дзень ужо больш за трэць жыхароў Канады гэта выхадцы з іншых культур, і часта іх традыцыі і каштоўнасці даволі складана сумясціць такімі класічнымі еўрапейскімі. Так, увогуле Канада лічыць сябе адкрытай талерантнай краінай, але ўстаюць пытанні аб тым, як жа захаваць гэтую агульную канадыйскую ідэнтычнасць у такой разнастайнай краіне, бо з аднаго боку мультыкультуралізм, гэта прыгожа, так? Гэта кітайскі Новы год, гэта індыйскі дывалі, гэта ісламскі рамадан, якія адзначаюцца зараз ужо на дзяржаўным узроўні, а з іншага боку ёсць такія сур'ёзныя нюансы, так скажем, бо многія канадыйцы, асабліва з даўніх імігранцкіх хваль, яны пачынаюць адчуваць сабе чужымі у сваёй краіне, бо такая традыцыйная англа-французская Канада, яна вельмі хутка мяняецца, і гэта выклікае пытанні наконт таго, ці варта неяк абмежаваць іміграцыю, бо больш жорстка кантраляваць інтэграцыйныя працэсы. Палітычныя падзелы, канфлікты, пратэсты на міжнародныя тэмы, яны праісходзяць на вуліцах канадскіх гарадоў. Так, гэта афрыканскія канфлікты, гэта Палестына, Ізраіль, гэта Таронта і Монрэалі мітынгі часам перарастаюць у сутыкненні, яны выклікаюць дэбаты пра межы свабоды выказвання ў такой мультыкультурнай дзяржаве. І таксама існуе такая эканамічная канкурэнцыя. Так? Бо з ростам мігрантаў узнікае пытанне канкурэнцыі за працоўныя месцы, за жыллё, за доступ да сацыяльных паслуг, бо кошты на жыллё імкліва растуць, і гэта ўсё больш звязваюць з прытокам новых жыхароў. І за апошнія 20 год кошт жылля ў Канадзе вырас значна хутчэй, чым заробкі, бо сярэдняя цана дома ці кватэры зараз павялічылася, можа, 3, 4, 5 разоў, ці больш у той раз, як заробкі ўзраслі, можа, на 50%. Тут нядаўна была агучана такая лічба цікавая, што сёння сярэднестатыстычнаму канадцу патрэбна 29 год, каб накапіць грошы на down payment, гэта такі дэпазіт, на стартавы дом ці кватэру. Гэта звычайна складае до 10% ад кошту жылля. І не гаворачы ўжо пра саму іпатэку, што азначае, што кошт жылля, купля жылля амаль недаступна, асабліва да моладзі і для новых імігрантаў. І зараз многія новыя, нават даўнія ўжо імігранты, якія маюць магчымасць кудысьці з'ехаць, яны пачынаюць пакідаць Канаду з-за неабгрунтаванага такого высокага кошту жыцця. І яшчэ хутка дадам, што увогуле цікава, бо Канада, яна прапануе такі мультыкультуралізм як форму татальнай талерантнасці, дзе ўсе супольнасці маюць роўныя магчымасці і правы, але такое пытанне, ці магчыма такое ўвогуле, і
наколькі доўга гэтая мадэль зможа існаваць без жорсткага кантролю, бо ў перспектыве натуральныя там сацыяльныя эканамічныя працэсы яны павінны прывесці да змянення балансу паміж групамі і павінны стаць канцоў гэтай нашай культурнай мазаікі. І мне здаецца увогуле, што гісторыі, на жаль, не вельмі шмат прыкладаў такого паспяховага, доўгатэрміновага мультыкультуралізму. А ці ёсць вялікія разыходжанні вось паміж франкамоўнай часткай Канады і ангельскамоўнай у сэнсе, напрыклад, палітычнага выбару або нейкіх іншых рэчаў, якія могуць падзяляць, у прынцыпе, адну дзяржаву? Яны ёсць, і яны даволі значныя і маюць глыбокія гістарычныя карані. Напрыклад, франкамоўны Квебек, ён бачыць сябе асобнай нацыяй са сваёй мовай, культурай, прававой сістэмай, якая заснована на французскім грамадзянскім праве, у адрозненне ад астатняй Канады, дзе дзейнічае брытанскае права. Моўны бар'ер, ён застаецца такім галоўным фактарам, які ўплывае на культурныя адрозненні. Напрыклад, франкамоўныя квебекцы, яны вельмі строга ахоўваюць сваю мову і культуру, і гэта пацвярджаецца законамі. Яны абавязваюць выкарыстоўваць французскую мову амаль ва ўсіх дзяржаўных і прыватных сферах жыцця. У астатняй Канадзе англійская мова дамінуе, а французская хоць і з'яўляецца афіцыйнай на федэральным узроўні, але яна часта ўспрымаецца як другасная. І франкамоўныя канадцы часта лічаць, што федэральны ўрад не ўлічвае у поўнай меры іх інтарэсы і аддаюць перавагу большай аўтаноміі ў эканамічных, і культурных пытаннях таксама. І ў сваю чаргу англамоўная частка Канады часам успрымае Квебек як правінцыю з фокусамі і асаблівымі патрабаваннямі і прывілеямі. Але, напрыклад, сёння можна казаць пра тое, што Квебек працягвае гэты рух да аўтаноміі, напрыклад, так Шатландыя, которая зноў збіраецца праводзіць нейкі рэферэндум праз некалькі гадоў яшчэ? Рух працягвае існаваць, так, за пашырэнне аўтаноміі, але яго інтэнсіўнасць зменшылася ў параўнанні з 80-мі, 90-мі гадамі. Тады пытанне незалежнасці было асноўным у палітычным жыцці правінцыі, а сёння рух за аўтаноміяй, ён хутчэй засяроджваецца на захаванні французскай мовы, культурнай самабытнасці, эканамічнай незалежнасці, а не на поўным татальным аддзяленні ад Канады. Але напружанасць застаецца, асабліва ў пытаннях мовы, і ўлады Квебеку яны пастаянна імкнуцца ўмацаваць статус французскай мовы праз такія законы, як нядаўна прыняты закон 96, які больш абмяжоўвае выкарыстанне англійскай мовы ў дзяржаўным сектары і бізнесе. Ёсць таксама сацыяльныя пытанні, такія як эміграцыя, гэта даволі востра стаіць, бо многія квебекцы лічаць, што яны павінны мець большы кантроль над міграцыйнай палітыкай, каб захаваць унікальнасць сваёй культуры. Напрыклад, яны патрабуюць, каб эмігрант у першую чаргу вучылі французскую мову, а не англійскую. На захадзе краіны вельмі шмат людзей з Азіі, і такія гарады, як Ванкувер, прынамсі, гаворыцца пра тое, што там ужо не складаюць ледь не палова, можа і палову складаюць. Наколькі вось прыток новых эмігрантаў з Азіі, ён змяняе Канаду? Як самі канадцы, которые там нарадзіліся, ставяцца да гэтага? Гэта змяняецца, так, гэта відавочна, і, як я ўжо казала, не ўсім гэта падабаецца, бо культурная такая, гэта наша брытанская, французская Канада, яна ўжо мяняецца, гэта ўжо іншыя каштоўнасці, гэта ўжо іншыя традыцыі, так, і шмат хто пачынае адчуваць сябе чужым у сваёй уласнай культуры. Ці гэта можа змяніць нейкія палітычныя, напрыклад, мець наступствы, што людзі будуць галасаваць больш за нейкіх радыкалаў? Я не ведаю, ці ёсць у Канадзе, напэўна ж ёсць нейкія радыкальныя партыі, которые на гэтых антыэмігранцкіх лозунгах існуюць або на папулізме. Вы ведаеце, у нас апошнія колькі, 8 ці 10 гадоў пры ўлады былі лібералы, зараз Трудо ўжо сыходзіць, хутка будуць выбары, і у Трудо, палітыка Трудо была вельмі проэмігранцкая, так, і зараз гэта, здаецца, ўжо такая не вельмі папулярная палітыка, і, здаецца, наступныя некалькі год гэта будзе ўсё змяняцца, і будзе больш жорсткі кантроль. І ўвогуле здаецца, што да ўлады наступным разам ужо прыйдзе наша Conservative Party, гэта ўжо консерваторы будут, а не либералы.
Давайте паговорым пра карэнныя народы, наколькі яны сёння маюць значэнне вось у тым канадскім дыскурсе, ці нейкія законы прымаюцца, которые спрыялі падраджэнню іх культуры, бо ёсць такое ў многіх краінах, такіх як, напрыклад, у Нарвегіі, адносна самаў. Як это ў Канадзе выглядае? Ну, адносіны з карэннымі народамі гэта ўвогуле такой адзін з найбольш складаных і балючых месцаў гісторыі Канады, бо на працягу стагоддзяў карэнныя народы, гэта індзейцы, інуіты, метысы, яны сутыкаліся з сістэмнай дыскрымінацыяй, пазбаўленнем зямель і прымусовай асіміляцыі. Асабліва трагічнымі гэта былі такія рэзідэнцыйныя школы, дзе дзяцей гвалтоўна адлучалі ад сем'яў, іх культуры, і гэта прывяло да страты моўнай, культурнай, спадчыны шматлікіх гэтых супольнасцей. Шмат з гэтых адабраных дзяцей яны пакутавалі, паміралі нават у выніку такого элементарнага няведання ці абыякавасці, якую праяўлялі да іх хрысціянскія манашкі і выхавацельніцы. Напрыклад, адзін мой вельмі добры сябра, які ўжо ў даволі сталым узросце, ён сам прайшоў праз гэтую сістэму, праз гэтыя школы, ён распавядаў про тое, як манашкі прымушалі дзяцей, напрыклад, кожны вечар перад сном выпіваць шклянку малака. Так. Для еўрапейцаў гэта можа здавацца звычайнай такой рэччу, але большасць карэнных народаў яны не маюць генаў, якія дазваляюць засвойваць лактозу. І ў выніку дзеці вельмі цяжка хварэлі, пакутвалі ад абязводжвання, і ў некаторых выпадках гэта прыводзіла да смерці. Да сённяшняга дня гэтая частка гісторыі, яна працягвае крывацца з новага боку, і становяцца вядомымі новыя масавыя пахаванні, знойдзеныя на тэрыторыях былых рэзідэнцыйных школ. Напрыклад, у 2021 годзе было адкрыццё магіл больш чым 215 дзяцей каля школы ў Камлупсе брытанскай. Як такое магчыма ў краіне, як вы кажаце, которая будавалася на брытанска-французскіх асновах, як быццам бы гуманізм? Так. Але магчыма. Увогуле гэтыя школы, яны Канадзе працавалі на працягу больш чым стагоддзя, гэта з канца 19-го і да канца 20-го. Самая апошняя з іх на поўначы Канады, яна зачынілася ў 1997 годзе. Так, это ж зусім нядаўна. То дзяржавы і царква, яны імкнуліся да такой поўнай асіміляцыі карэнных народаў, і прымушалі дзяцей забываць мову, культуру, традыцыі, так, і зараз ужо гэта такое жорсткае абыходжанне і вельмі высокія паказчыкі смяротнасці, так, сярод дзяцей. Яны зрабілі гэтыя установы, гэтыя школы сімвалам сістэмнага прыгнёту, так, і гэтая палітыка асіміляцыі і сацыяльнай ізаляцыі яны пакінулі вельмі глыбокія раны, і сёння Канада прызнае ўжо памылкі мінулага і актыўна працуе над працэсам прымірэння. Урад афіцыйна папрасіў прабачэння за гэтыя школы, былі выплачаныя нейкія кампенсацыі пацярпелым, створаны праграмы для адраджэння мовы, культуры. І некаторыя карэнныя супольнасці атрымалі права на самакіраванне, вяртанне часткі сваіх традыцыйных земляў. Але, нягледзячы на гэтыя намаганні, многія праблемы застаюцца. Гэта беднасць, гэта недастатковы доступ да медыцынскіх адукацыйных паслуг, і таксама это міжпакаленныя траўмы, звязаныя з гэтым прыгнётам. А як карэнныя народы ставяцца да ўрада у Атаве? Скептычна, так, бо дзяржаўная рыторыка гэта адно, гэта ўсё добра, а насамрэч у рэзідэнцыях, а іх, мне здаецца, там больш за 600 у Канадзе, так, там няма ні нармальнай ні медыцыны, ні вады, ні адукацыі, і праблемы там беднасці, наркаманіі, алкагалізма, і суіцыду, так, яны там вельмі сур'ёзныя. А што ўрад робіць для таго, каб все-таки гэту сітуацыю выправіць? Бо адна справа папрасіць прабачэння, это, канешне, прыгожа, але гэта хутчэй сімвалічны крок, таму што ніхто не верне гэтых дзяцей, которые былі або там закатаваныя, або тую псіхалагічную траўму, якая ім была нанесеная. Так, дзяржава імкнецца аднавіць справядлівасць праз некаторыя праграмы прымірэння, фінансавання пошукаў гэтых пахаванняў, кампенсацыі сем'ям пацярпелых, так, як я ўжо казала, у 2008 годзе ўрад выбачыўся за дзень. 30 верасня у нас штогод зараз ужо адзначаецца як нацыянальны дзень праўды і прымірэння, каб ушанаваць памяць
памяць ахвяр. Ну, зараз ужо карэнныя супольнасці яны атрымалі большы доступ да палітычнага прадстаўніцтва, эканамічных ресурсаў і там культурнай аўтаноміі. У парламенце Канады прадстаўлены іх інтарэсы, а на федэральным узроўні таксама праводзяцца праграмы адраджэнні культурнай ідэнтычнасці. Але ну, трэба сказаць, што раны вельмі глыбокія. Так, і адной з самых балючых праблем сёння ў іх з'яўляецца гвалт у дачыненні да жанчын і дзяўчат. Дзяўчаты гэта менавіта ў карэнных супольнасцей. Карэнныя жанчыны ў Канадзе сутыкаюцца з нейкім ну, надзвычай вялікім узроўнем гвалту, знікненняў, забойстваў, і гэта ўжо прызнаецца сістэмнай праблемай. І ў 2019 годзе справа зніклых і забітых карэнных жанчын была прызнана генацыдам. Скажите, а ці ёсць месца вось гэтых карэнных народаў, іх культуры у той ідэнтычнасці канадскай або свядомасці, пра якую мы пачыналі гаварыць? Я маю на ўвазе, ці будуецца гэта таксама на фундаменце вось гэтых карэнных народаў, бо яны ўсё-такі гаспадары гэтай дзяржавы, ну, не дзяржавы, а краіны хутчэй. Так, але іх зараз тут, мне здаецца, 3-4% насельніцтва Канады, так, бо іх засталося няшмат, і зараз гэта мы намагаемся, можа, адрадзіць іх культуры, падтрымаць неяк, абараніць разнастайнасць, так, праз заканадаўства, фінансаванне, адукацыйныя ініцыятывы. Ёсць там некаторыя праграмы там, па адраджэнні гэтых культурных моў, стварэнні культурных цэнтраў, ну і падтрымцы медыа таксама на мовах першых нацый. Дзейнічаюць фонды ўжо такія, як Indigenous Languages and Cultures Program, яны забяспечваюць фінансаванне для развіцця адукацыйных праграм і публікацый. Таксама, ну, што яшчэ ёсць? Ну, Канада імкнецца ўключыць некаторыя, ну, праграмы, школьныя праграмы, так, класы, дзе вывучаецца спадчына гэтых школ рэзідэнцыйных, так, і прасоўваецца разуменне гісторыі карэнных народаў сярод больш шырокай грамадскасці. Прадметы прысвечаныя таксама будуць гісторыі культурных, ну, і культуры карэнных супольнасцей. Ну, але карэннае насельніцтва, яно вельмі актыўна зараз ужо палітычна, менавіта ў справах экалогіі. І з гэтай сферы ў них сапраўды ёсць такі вельмі моцны ўплыў, і да іх прыслухоўваецца грамадства. Я б хацеў завершыць з таго, з чаго мы пачыналі, пра словы Дональда Трампа, пра аб'яднанне ці ўваходжанне, як 51-й штат Злучаных Штатаў Канады ў склад Амерыкі. Тады Трудо, который уже заходзіць, ён напісаў твіт, што все-таки нашмат лепш, каб это былі асобныя дзяржавы, але супрацоўнічалі, бо вельмі падобныя як бы і мэты, і эканоміка, а лепш узаемадапаўняць адзін другога. Скажыце, а як само грамадства, ці ёсць нейкія даследаванні, наколькі успрымае вось гэта, нават калі ўлічыць, што гэта быў жарт або, як вы казалі, правакацыя, но ці ёсць некая грамадская думка, которая б сказала, ну, сапраўды, можа лепш аб'яднацца? Ой, гэта такая вельмі цікавая тэма, і я магу толькі сваімі асабістымі ўраджаннямі падзяліцца зараз. Так, мне здаецца, ёсць канадыйскія канадыйцы, так, і ёсць гэта мігранцкая культура. Мігранцкая культура бачыць, што, ну, ўсё верагодна, можа гэта сапраўды можа атрымацца, і ёсць такая сапраўдны рызыка анексіі, а канадскія канадыйцы, мне здаецца, яны яшчэ ўвогуле не ўспрымаюць гэта як нейкую сапраўдную пагрозу, але гэта можа яшчэ такі жарт, так, але увогуле няма імкнення далучацца да штатаў, бо ну, гэта трохі розныя культуры, і канадцы ўспрымаюць сябе іншай культуры, іншай нацыі. І завяршаючы, паколькі вы асабістымі дзяліліся гісторыямі, вы асабіста вы нарадзіліся ў Беларусі, але выраслі ў Канадзе. Вы як сябе лічыце? Беларускай, канадкай, як это выглядае? І тое, другое. У меня такая подвойная, две души у меня, так? Такая подвойная ідэнтычнасць, я Belarusian Canadian. Дзякуй вялікі, Вольга. Я нагадаю нашим глядачам і слухачам, што сёння моей госцяй з Канады была Вольга Яноўская, беларуска, якая там жыве ўжо 26 год, таксама перакладчыца і заснавальніца цэлага беларускага выдавецтва. У нас на сайце Свабоды ёсць інтэрв'ю з Вольгай, мы размясцім яго ў каментары пад спасылкай пад гэтым відэа. Дзякуй за тое, што вы былі разам з намі. Гэта быў падкаст «Куды коціцца свет». Мяне завуць Дмітрый Гурневіч. Усяго вам самага добрага. Бывайце і заставайцеся са Свабодай.
Куды коціцца свет?